Аудиокниги для детей читает Лира. Белорусская казка. Лёгкі хлеб. Касіў на лузе касец, змарыўся і сеў пад кустом адпачыць. Дастаў торбачку, развязаў і пачаў есці. Выходзіць з лесу халодны воўк. Бачыць, касец пад кустом сядзіць і нешта есць. Падышоў да яго воўк. «Ты што ясі, чалавечы?» «Хлеб», – адказвае касец, – «а смачны ён?» «Дзіва, што смачны. Дай мне пакаштаваць, калі ласка». Адламаў касец кавалак хлеба і даў ваўку. Спадабаўся ваўку хлеб, ён і кажа: «Хацеў бы я кожны дзень хлеб есці, але дзе мне яго даставаць? Парай, чалавеча». «Добра», – кажа касец, – «навучу цябе, дзе і як хлеб даставаць». І пачаў ён вучыць ваўка. «Перш-наперш трэба землю ўзараць. Тады і хлеб будзе?» «Не, брат, пачакай. Потым трэба зямлю забаранаваць. І можна хлеб есці?» – замахаў воўк хвастом. «Што ты, пачакай яшчэ. Раней трэба жыта пасеяць». «Тады будзе хлеб?» – аблізнуўся воўк. «Не яшчэ. Дачакайся, пакуль жыта ўзыдзе, халодную зіму перазімуе, вясной вырасце, потым закрасуе, потым пачне наліваць зярняты, потым спець». «Ох», – уздыхнуў воўк, – «вельмі ж доўга чакаць, але цяпер-то ўжо я наемся хлеба ў волю». «Дзе там наясіся?» – перапыняе касец. «Рана яшчэ. Спачатку спелае жыта трэба жаць, потым у снапы звязаць, снапы ў бабкі паставіць. Вецер іх правее, сонейка прасушыць, тады вязі іх на ток. Есці хлеб буду?» «Які нецярпялівы. Спачатку трэба снапы абмалаціць, зярняты ў мяшкі сабраць, мяшкі ў млын завесці, ды мукі намалоць. І ўсё?» «Не, не ўсё. Муку трэба замясіць у дзяжы і чакаць, пакуль цеста падыдзе. Тады ў гарачую печ пасадзіць. І спячэцца хлеб? Але спячэцца хлеб, вось тады і наясіся яго», – скончыў касец навуку. Задумаўся воўк, потым пачухаў лапай патыліцу і кажа: «Не, гэтая работа занадта марудная і цяжкая. Лепш парай мне, чалавечы, як лягчэй яду здабываць». «Ну што ж», – кажа касец, – «калі не хочаш цяжкі хлеб есці, параю табе лёгкі. Ідзі на выган, там конь пасецца». Пайшоў воўк на выган, убачыў коня. «Конь, конь, я цябе з'ем». «Што ж», – кажа конь, – «еш. Толькі спачатку здымі з маіх ног падковы, каб не паламаць табе зубы аб іх». «І то праўда», – згадзіўся воўк. Нагнуўся ён падковы здымаць, а конь як стукне яму капытам у зубы. Перакуліўся воўк ды ходу. Прыбег да рэчкі. Бачыць, на беразе гусі пасуцца. «Ці не з'есці мне іх?» – думае. Потым і кажа: «Гусі, гусі, я вас ем». «Што ж», – адказваюць гусі, – «еш, але спачатку зрабі нам адну паслугу перад смерцю». «Якую?» – пытаецца воўк. «Паспявай нам, а мы паслухаем». «Гэта можна, спяваць я мастак». Сеў воўк на купіну, задраў галаву і давай выць. А гусі крыламі мах-мах узняліся і паляцелі. Злез воўк з купіны, правёў гусей вачыма і пайшоў далей ні з чым. Ідзе ды лай сабе апошнімі словамі: «Ці ж не дурань я, га? Навошта я згадзіўся спяваць гусям? Ну цяпер каго не сустрэну, з'ем». Толькі ён так падумаў, бачыць, ідзе па дарозе стары дзед. Воўк падбег да яго. «Дзед, дзед, я цябе з'ем».
Чаго так спяшацца, кажа дзед, давай спярша табакі панюхаем. А смачная яна? Паспытай, дык будзеш ведаць. Давай. Выняў дзед з кішэні капштук з табакаю. Сам панюхаў і ваўку даў. Як нюхнуў воўк на всю сілу, дык цэлы капштук табакі ўдыхнуў сябе. А потым, як пачаў чхаць на весь лес, нічога ад слёз не бачыць, усё чхае. Так з гадзіну чхаў, пакуль усю табаку не вычхаў. Агледзеўся потым, а дзеда і след прастыў. Пайшоў воўк далей. Ідзе ён ідзе, бачыць, на полі чарада авечак пасецца, а пастух спіць. Нагледзеў воўк у чарадзе самага большога барана. Схапіў яго і кажа: «Баран, баран, я цябе з'ем». «Што ж, – кажа баран, – такая моя доля, але каб не мучыцца мне доўга, ды і табе, каб не ламаць зубы аб мае косці, стань лепш вунь у той лагчынцы і раззяў рот, а я узбягу на ўзгорак, разганюся і сам ускочу табе ў рот». «Дзякуй за параду», – сказаў воўк, – «так і зробім». Стаў ён у лагчынцы, разявіў рот і чакае. А баран узбег на горку, разагнаўся, ды трах рагамі ваўка ў галаву. Аж іскры пасыпаліся з вачэй у ваўка, свету ён не ўбачыў. Ачухаўся воўк, пакруціў галавою і разважае. Цікава, з'еў я яго ці не? А тым часам касец скончыў работу ды ідзе да хаты. Пачуў ён ваўковы словы і кажа: «З'есці-то не з'еў, але паспытаў лёгкага хлеба». Канец. Калі вам спадабалася казка, стаўце пальцы ўверх і падпісвайцесь на канал. Дзякуй за тое, што слухалі. Ваша Ліра.